Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go. Дела этой недели. Банан 2 рубля 29 копеек за 1 килограмм. Кофе Нескафе Классик Розмарин 8 рублей 99 копеек за 250 граммов. Ну, мы гэта зрабілі. Першы год нашага сямейнага жыцця, і мы зрабілі ўсе нашы сямейныя закупы. Слухай, мы все купили? Ну, мабыць, да, зараз паглядзім. Мы паклапаціліся пра тваіх бацькоў, пра маіх таксама. Не забыліся пра твайго брата, пра маю сястру, пра яе мужа і дзетак, а яшчэ пра маю сястру, яе мужа і дзетях. А что мы купили твоей племяннице? Ляльку, якая п'е з бутэлечкі, памятаеш? А моему племяннику? Машинку з открыванными дверцами. А что ты купила мне? Не скажу. Добро. Уже и так ляд худка. Что у нас еще на сегодня заплановано? Так. Мы обедаем з моими бацькамі. Потым открываем подарунки. Ну и пасля на вечеринку до Олега. Ого. Раніцай даром подарунки один одному. Потым снедаем дома у твоих бацькоў. Обедаем з моими. И отправляемся еще на одну вечеринку до Марушевских. Так. Что-то не так? Уяви себе, вот сам не могу зразуметь. У меня такое почуття, як быццам мы штосьці забыліся. Слухай, мы уже ўсе фільм паглядзелі, які хотели. Ну, мы глядели «Иронию судьбы» учора вечером. Тыдзень тому один дома, и колядные каникулы поглядим сегодня увечері у моих бацькоў. И новогодняя история запланирована у нас на завтрашний день после сніданку. А гэты, новый мюзикл, ну Залкіна. Ну, его показывали учора, когда тебе не было дома, але я записала на видео. Класно. Трэба ж, але мне ўсё роўна здаецца, як быццам нам чогось не хапае для этого свята. Цікава, што гэта магло быць? Боже мой, вы таки поглядите, кто это? Хто? Это ж скажи. Хто? Ну, мои старые сябры из института, семья царов, прозвище у них такое. Светка, привітай! Привітання. Як довго я вас не бачила, ви що тут робите? Звичайні колядні покупки у прошлих хвилинах. Несем подарунки для новонародженого цара. Што? У Юзефа на минулом тижні син народився. Ох, Лізік, віншуємо. Дякую. Обов'язково треба поглядіти на його, і просто хараство. Як гэта все выдатна, Юзеф, а як адчувае себе Марыя? Ну, у яе былі невялікія цяжкасці пры родах, таму їй было нядобра дзень або два. Але цяпер усё нармалізавалася. Я рада, што ўсё добра. Ты не поверишь, что я давно заявился в городе. Хто? Пастушки. Славік і Мар'яна? У їх прозвище послушав. Міновітельні, дороженькі. Ну, тебе і сябры. Слухай, як довго я їх не бачила. Што правда, то правда. Ты гость. Яны прыехалі паглядзець майго сына. Гаврыіл ім пра яго расказаў. Гаврыіл Сакалоў? Так вось кого я не бачила так само вже тисячі гадоў. Пастушкі прыехалі ўчора вечарам. Яны зараз спыніліся ў нас. Яны спрабавалі знайсці пакой у гатэлі, але так як зараз калядне месца мне казалася. Ох, я б з таким задоволеннем побачилася з ними. Ну, мы, напевно, могли б зазирнути до вас. Конечно, зазірніце. Мы все будем у наших бацькоў. У тым новым квартале, на ўсходзе горада. А, гэта на скрыжаванні Віфлеемскай дарогі? Дакладна. Іх дом якраз насупраць рэстарана «Далёкая зора». У іх над уваходам шылі з такой вялікай яркай зоркай. Ну, спадзяюсь, нам не цяжка будзе знайсці гэтае месца. Ты маеш рацыю. Калі вы будете ідти з усходу, то просто ідзіце па Віфлеемскай дарозе, пакуль не ўбачыце зорку. Гучыць нядрэнна.
Нам уже пора идти, лишь мы еще сустренимся. Сподіваюся, що так. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Клас, гэта было выдатна. Вельмі прыемная сям'я. Так ти зрозумів, чого нам яшчэ недастаткова для нашых калядаў? Не, але напэўна гэта штосьці настолькі відавочнае, што пасля мы просто будзем піць сябе ў грудзі. Цікава, што б гэта магло быць? Гірлянда на ёлку! Вось і коляды прийшли, навколо огні. Усі люди роблять покупки, один одному дарять подарунки. Ці ведаеш, які быў першы і самы галоўны падарунак? Ну, напевно, може бути... Зараз я табе раскажу одну гісторыю, а ты подумай. Анёл Божий Гавриэль обвестил Деве Марии, народит Богу Сына, Иисус будет имя Его. Ясно, что Бога все. Бог послал мяне на зямлю да адной маладой паненкі, якую звалі Марыя. Менавіта яе ён абраў за маці для свайго сына, нашага збаўцы. Гэтай хвіліны чакаў увесь свет. Вітай, поўная ласкі, пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі. Не бойся, Марыя, бо знайшла ты міласць у Бога, і вось зачнеш і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Але як гэта можа быць? У мяне нават мужа няма. Дух Святы сыдзе на цябе, і той, хто народзіцца ў цябе, назавецца Сынам Божым. Хай будзе так, як ты сказаў. І здарылася так. Девы Марии, радость избавления нам открыл, Избавитель Господь наш. Анёл Божий Гавриэль обвестил Деве Марии, народит Богу Сына. У тыя дні выйшаў ад кесара Аўгуста загад зрабіць перапіс па ўсёй зямлі. І пайшлі ўсе запісвацца, кожны ў свой горад. І пайшоў таксама Юзаф з Галілеі, з горада Назарэта, у Юдэю, у горад Давідаў, званы Бэтлеем, таму што ён быў з дому і роду Давідавага. Запісваецца разам з Марыяй, заручнай яму жонкай, якая была цяжарная. Такім чынам яны шукалі месца для начлегу. Бедная моя Марыя, ты так стамілася. Пацярпі яшчэ крыху, вось і гасцініца. Праз некалькі хвілін ты зможаш адпачыць на мяккім ложку. Юзаф, дзіцятка неўзабаве народзіцца. Трэба хутчэй шукаць дом. Так, что вам трэба? Добрый дзень, нам трэба месца для нашлегу. Мы прыйшлі здалёк і як... Трэба было раней замовіць пакоі.
Можа, у наступнай гасцініцы што-небудзь знойдзеце. Але няўжо вы не бачыце? Прабач, Марыя, вось там мы затрымаемся. Що вам треба? Прошу прабачэння, гаспадыня. Мы прыйшлі з самога Назарэта Галілейскага. Як бачыце, нам трэба дзе-небудзь спыніцца. Уже даруйце, але усе мої пакоі занятыя. Няўжо няма ні аднаго вольнага? Ну, ведаеце, наверсе жанчына з вельмі шумным дзіцём. Вядома, я б хацела ад іх пазбавіцца, а ў вялікім пакоі сям'я Жнусыдона Тырскага. Іх адзенне такое дзіўнае, ежа, ведаеце, зусім не Нам падобнае. трэба пільна знайсці месца. Моя жонка вельмі стамілася. Ну, дайте я подумаю. Тут неподалёк ёсць хлеў, цёпленькі такі, ў прынцыпе, магу прапанаваць вам яго. Вядома, мы згодныя. Ну, пайшлі за мною. Там можа ў хлеве і пахне прыемна, але вам будзе добра, вы звыкніцеся і думаю, вам будзе прыемна. А калі яны былі там, настаў час нарадзіць ёй. І нарадзіла сына свайго, першароднага, і спавіла яго, і паклала яго ў яслі, бо не было месца ў гасцініцы. Охохонушки го-го, ну доця-то якое. Ага, ніколи тут нічого не адбувається. Нічого незвичайного, нічого нездаремного. А чого ж ви хотіли? Ви, бідні пастухи, бачите тут траву і овечок. Так і ўсё жыццё, дзень за днём. Добра, што на кавалак хлеба можам зрабіць у гэтым полі. Нікому мы не патрэбны. Вось-вось, толькі на кавалак хлеба. Што гэта, паглядзіце. Не бойцеся, я абвяшчаю вам вялікую радасць, якая будзе ўсім людзям. Бо сёння нарадзіўся вам у горадзе Давідавым збаўца, які ёсць Христос Пан. І вось вам знак. Вы знойдзеце дзіця ў пялюшках, якое ляжыць у яслях. Гей, пошли в ответ. Побачим, пройшла весім на манёвр. Ой, ой.
Калі ж Езус нарадзіўся ў Бэтлееме юдэйскім. Калі ж Езус нарадзіўся у Бэтлееме юдэйскім, у дні цара Ірада прыйшлі ў Єрусалім мудрацы з усходу. Ваша великость, вы чули новину? И якую ж новину? Царь народился. Что? Кто тебе такое сказал? Якости цары, что пришли из-за усходу, как поклоняться ему. Поклоняться ему? Поклоняться ему? Поклоняться ему? Ну чого ти ще чекаєш? Прийдь отсюль, дурень! Добре, добре. Немагчыма! Няма ніякага цара, я! І толькі я адзіны цар! Прыдумалі нешта, прыйшлі нейкія самазванцы і байкі плятуць. Гости, ваша великость. Так, уваходьте, мои дороженькие. Эй, слуга, принеси нам гарбату. Может, вы голодные? Вы, напевно, вельми стомились. Расскажите мне о вашем подорожье. Что привело вас в Иерусалим? Мы пришли знайти народження царя Давидського, побачили його зорку на всході і прийшли поклонитися йому. Як чудовно. Зорку вы бачили? А вы не помиляетесь? Может, вам это приснилось? Может, зорочка только приснилась? Мы бачили новую зорку и читали рукописи. Цар народился. Все пророцтва кажут про его. Неужели вы не ведаете? Что ж вы такое кажете? Конечно, я все ведаю. Ведаю про пророцтва и про зорку. Я ж наимудрейший царь. Правда, слуга? Так, ваша ясность. Добре, идите и шукайте. А коли вы его знойдете, коли ласка поведайте мне. Не так само хочется поклониться ему. Обов'язково, ваша ясность. Что это за дитя? Что это за дитя?
Які ж ти маленький, пані, але ж ти наш Бог і малое дитятко. Пані наш, ти прийшов до нас бідно і грешно. Дякую тобі, пані Боже мой. Пані, як же ти принизив себе для нас? Ти, Бог, стався чоловіком, подобний до нас. Пані, я не маю нічого подарити тобі. Возьми моє життя. Ти прийшов до нас бідних і грешних, але тепер у нас є найвеликий скарб. Дякую тобі. Пані, не покинь нас, збав нас, Боже. О, вітай наш володар і збавця. Невже ми дочекалися гэтага дня? Ты наш царь избавца. Прими, маленький Боже, золото. Пане, только ты володар неба и земли. Только ты володар нашего життя, наших сім'їв, нашої країни. Хвала тобі. Прими, маленький Боже, кадила. Только ты Бог милосердний і любящий. Ти Бог, який вивів нас з неволі граху. Хвала тобі. Прими, маленький Боже, миру. Ты пришел в наш свет, каб уратовать нас про смерти крыш. И я же подяковать тебе за такие велич любови твоей. Мы приймаємо твое збавлення і дозволь нам усім розказати про эту добрую новину. Узрадуйтеся, люди, цар народився. А, я зрозуміла, що гэта за подарунок. Гэта Езус. Так, бо Бог так моцна полюбіў сваё тварэнне, што не хацеў, каб чалавецтва згінула ў зле. І таму у вобразе маленькага дзіцяці на зямлю быў пасланы Божы сын, якому належала стаць збаўцам свету. Тетя Вікторія, я зараз. Ой, что вы забылись. Ён родился для вас. Мы тут шли колядных подрыхтовок, покупок, сустрэч, подарунков. Не забудьте об самом главном. Бог народился. Ён пришел до нас. Ён принес нам удар самого себе. Примите его, поклонитесь ему. Запросите у ваш дом, у вашу сім'ю. Ён согрее ваше серце, і тільки тоді наступить світле свято Божого народження. Земля и небо радостно спевают. Ангелы свету тебя обращают. Христос родился, Бог родился, ангелы славят, поздравляют. Пастушки играют, заслуги кают, дитяти Бога знают.
Вам сподобалося? Так? Ну, то тоді відчую ваші... Напевно, сподобалося. Ну, то я ще раз просять. Кохане, щиро вам дякую за гэтую цудоўную батлейку, якая справді приблизила нам ось эту правду, каб мы не забыліся, які самый важный подарунок, які Бог нам падрыхтаваў. І не только гэта Петька зразумеў і расказаў нам, а я думаю, што кожны з нас. Сёння адкрыў вось гэту таямніцу, што Бог дае нам падарунок свайго сына. Гэта вялікі дар. І за гэтую правду, якую дзеліцеся, вы так цудоўна прадстаўляеце, шчыра вам дзякуй. Калі дзякуем сестры Кляры, галоўнаму рэжысёру сённяшняй гэтай батлейкі. Ну, думаю, гэта добры знак, што замала яшчэ адной, так што чакаем наступную і ў бліжэйшым часе. Не абавязкова батлейку, батлейка только за год. Штосьці яшчэ бліжэй да нас. Так, каб мы таксама маглі пацешыцца. Дзякуем нашаму хору анёлаў, якія... Ведаеце, хор заўсёды такі маладзенькі, яны там змяняюцца, але таксама дзякую незменнай галоўнай аняліцы. Але наша галоўная аняліца не засталася сама. Яна выхавала сабе яшчэ адну памочніцу, дзякую нашай Машы, якая сёння барабаніла. Ну і дзякуй нам усім, якія мы глядзелі, якія цудоўна правялі на поўным цыкле. Але на гэтым гэта яшчэ не ўсё. Усё самае найважнейшае яшчэ адбудзецца за хвіліну, таму всіх запрашаем, за хвіліну распачнем святую літургію, імшу святую пастэрку, на якой хочам сапраўды так вельмі горача і глыбока перажыць гэту правду. Тым, што Езус Христос нарадзіўся і прыйшоў да кожнага з нас.